Важная частка гукання вясны гэта прысвятак саракі. Праваслаўныя хрысціяне адзначаюць яго ў канцы сакавіка 22 хіба будзе ў гэтым годзе. Канешне, царква звязала некалі паганскае свята за сваімі царкоўнымі сімваламі. І зараз яго адзначаюць у гонар 40 севастыйскіх пакутнікаў. А ў народнай традыцыі, ў міфалогіі, звязанай з паганскімі вераваннямі, лічба 40 вельмі шмат значыць. Яна і зараз у нас шмат паўтараецца. 40 дзён лічыцца, што па смерці душа чалавека на зямлі застаецца. І 40 такая магічная лічба, вось на саракі часта яна прымяняецца. На саракі дзяўчаты мусілі разарваць 40 вяровачак ці паламаць 40 галіначак, трэсак. Гэта сімвалізавала тое, што зламаць сілы, которые вось скавала зіма, як бы асвабадзіць, даць волю вясне, каб яна ўжо нарэшце ішла. Хлопцы і мужчыны ў гэты дзень качалі 40 калёс ці ламалі 40 досак. А яшчэ казалі, што калі на саракі марозік, то пасля 40 будзе яшчэ 40 маразоў. Усе разам верылі ў такую важную штуку, што ў гэты дзень прылятаюць з вырая 40 выраяў стаяў птушак. Птушкам прыдавалі вельмі вялікае значэнне, бо лічылі, што менавіта яны на сваіх крылцах прыносяць нам вясну. Верылі нашыя продкі, што жавароначкі сваімі крылкамі разбіваюць лёд, разбіваюць крыгі, і тады ўжо вясна будзе самая моцная. Што ж рабілі, каб гэтыя жавароначкі прыляцелі? Пяклі печыва ў выглядзе птушачак. Іх так і называлі жавароначкі. Трэба было спячы 40 такіх птушак і пачаставаць дзяцей, суседзяў, сваіх блізкіх, а аднаго жавароначка абавязкова кідалі ў печ. На ўсходзе Беларусі называлася печыва ў выглядзе птушак не жавароначкі, а галёпы. І іх таксама пяклі вось на саракі. А яшчэ там дзяўчаты мясцовыя варажылі на гэтых самых галёпах. Выкладвалі кожная сваю булачку ў шэраг, у радочак і клікалі сабаку. Пры гэтым прыгаварвалі: «Вей-вей, вясенні вецярок, прыйдзі, мой міленькі, дам табе піражок». Ну і вось чыю галёпу сабака першую ухопіць, тая дзяўчына выйдзе першая замуж.